Старшакласнік Ягор Юрчык займаецца ў баранавіцкім цэнтры турызму і краязнаўства ўжо 5 гадоў. Ён даўно на ты з тэхнікай спускаў, пад'ёмаў і вязаннем мудрагелістых вузлоў. Больш за тое, летась удзельнічаў у турзлёце саюзнай дзяржавы, а нядаўна узяў золата на рэспубліканскім чэмпіянаце па спартыўным турызме. Туризм для меня это не просто спорт, это образ жизни, можно сказать. Мне очень нравится, когда мы ездим на соревнования, особенно в лес, потому что в лесу познается вся суть туризма. Спартыўны пешаходны турызм, спартыўнае арыентаванне, скалалажанне. Усяго ў баранавіцкім цэнтры турызма і краязнаўства займаецца каля 600 школьников. Наши педагоги постоянно совершенствуются, внедряют новые формы и методы работы. Мы тесно сотрудничаем со школами. В городе у нас в 7 школах есть полигоны по спортивному туризму. Если сравнить в республике, такого количества даже в Минске нету. 3 гады запар Барановичы становятся пераможцай областной спартакіяды по спартыўным турызме. І палову удзельнікаў областной зборнай складаюць баранавіцкія дзеці. Таму не выпадкова, што менавіта тут адбыўся рэспубліканскі семінар по развіцці дзіцяча-юнацкага турызму. Именно Барановичский регион является основой подготовки спортсменов высокого спортивного мастерства с целью представления Брестской области в рамках союзного государства. Семінарная рада праходзіў на базе адразу некалькіх устаноў адукацыі. У ім узялі ўдзел каля 40 чалавек. На парадку дня былі станы перспектывы развіцця дзіцяча-юнацкага турызму ў Беларусі, а таксама інтэграцыя і сацыяльнае партнёрства устаноў дадатковай і агульнай сярэдняй адукацыі. Тэмы важныя. У Беларусі турыстка-краязнаўчай дзейнасцю займаецца каля 35 тысяч чалавек. Нам бы хотелось, и мы сегодня видим, что у нас это получается, чтобы Брестская область, педагоги Брестской области поделились со своими коллегами из других областей своим богатым опытом, своими наработками в этой области. Удзельнікі мерапрыемства таксама наведалі школьны музей баявой славы 18-й аўтамабільнай брыгады. Гэта прыклад таго, як вядзецца работа па ўключэнні школьных музеяў у турыстычныя маршруты. Алена Ракусь, Людмила Салзна, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».